Чаму Лукашенко пазбаўляецца ад канкурэнтаў? Што вядома пра сваяка яго старэйшага сына Віктара, а таксама які выбар зрабіў Роман Пратасевіч? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. З'явілася новае расследаванне. Сваяк Віктара Лукашэнкі займае высокія пасады ў КДБ. Гэта высветлілася, калі беларускія спецслужбы забралі сабе будынак дзіцячай паліклінікі ў сталіцы. Каманда Digital Intelligence Team атрымала звесткі пра тое, што беларусаў чамусьці выклікаюць на допыты КДБ ў будынак былой дзіцячай паліклінікі побач з метро Аўтазаводская ў Мінску. Расследавальнікі пачалі капаць і аказалася, што яшчэ ў 17-м годзе паліклініку закрылі на рамонт, які ў выніку так і не пачалі, а праз 3 гады ў 20-м годзе будынак раптам аддалі КДБшнікам, і грошы на рэканструкцыю адразу ж знайшліся. Згодна з тэндарамі ў будынак уклалі прыкладна $1,5 мільёны, і ўсё гэта бюджэтныя грошы. Але самае цікавае тут нават не гэта, а выпадкова знойдзены сваяк і сябар старэйшага сына Александра Лукашэнкі Віктара. Аказалася, што заданне на праектаванне там аб'екта іншага прызначэння падпісаў адзін вельмі няпросты чалавек. Гэта 50-гадовы Александр Гарусаў, які тады быў намеснікам кіраўніка ўпраўлення КДБ. Біяграфія гэтага чэкіста мае важную таямніцу, бо яго жонка Інна, сястра жонкі Віктара Лукашэнкі Ліліі, але адным сваяцтвам тут не абмежавалася. Згодна са звесткамі Альянса расследавальнікаў Беларусі, Гарусавы шмат падарожнічалі разам з сям'ёй Віктара Лукашэнкі і іхнімі высокапастаўленымі сябрамі. Напрыклад, у 2011 годзе Гарусавы ездзілі ў Бодрум разам з жонкай сууладальніка Дана Холдынгс Багалюба Карыча і з адным з кіраўніком Дана Холдынгс Зялянкай Селікобіцам. А ў 16 годзе яны адпачывалі месяц у Грэцыі разам з Багалюбам Карычам і яго сям'ёй. Таксама у 2016, 17 і 20-х годах Інна Гарусава з Ліліяй Лукашэнка і дзецьмі ездзілі ў Катар і Эміраты ў той жа час, калі там быў Александр Лукашенка. Прычым усе сумесныя падарожжы Гарусавых з Лукашэнкамі адбываліся на прыватных самалётах. Акрамя таго, КДБшнік Гарусаў гуляў у аматарскай хакейнай камандзе пад назвай «Бастыён», у якой гуляюць ажно двое сыноў Лукашэнкі – і Віктар, і Мікалай, а таксама лукашэнкаўскія целаахоўнікі. Цяпер жа Гарусаў пакінуў працу ў спецслужбах. Сёння ён працуе на адным з беларускіх прадпрыемстваў намеснікам дырэктара па бяспецы. Гэта новая кампанія, якая збіраецца адкрыць завод па перапрацоўцы рыбы ў свабоднай эканамічнай зоне Віцебск. А функцыі намесніка па бяспецы, якія выконвае Гарус, усім добра вядомыя. Гэта кантроль і чысткі нелаяльных уладам кадраў. Яшчэ адзін кандыдат у прэзідэнты Беларусі раптам добраахвотна зняўся з выбараў. Дакладней, не кандыдат, а кандыдатка. Былая міліцэйская прэс-сакратарка, а цяпер галоўны ідэолаг Мінска Вольга Чамаданова. Сваё рашэнне Чамаданова патлумачыла тым, што, маўляў, здымае кандыдатуру, бо Лукашенка лепшы за яе, і такі запыт грамадства. Вольга Чамаданова распавяла, што яна разам з саюзам жанчын, які вылучаў яе кандыдатуру, пачулі запыт грамадства на кансалідацыю вакол нашага прэзідэнта. Цытата: «Мы разумеем цудоўна, што ніхто, акрамя нашага прэзідэнта Александра Рыгоравіча Лукашэнкі, сёння не зможа забяспечыць тую бяспеку, у якой мы знаходзімся». Прычым Чамаданова не хавае, што з'яўлялася спойлерам на гэтых выбарах. І зноў цытата: «Мы каманда нашага прэзідэнта. Мы былі і застаемся гэтай камандай, і самае галоўнае, мы надзейны тыл, у чым можна не сумнявацца. У сувязі з гэтым я прыняла рашэнне не ўдзельнічаць у далейшай электаральнай кампаніі». Канец цытаты. Такім чынам, Вольга Чамаданова прабыла патэнцыйным кандыдатам у прэзідэнты ўсяго толькі 2 тыдні. Амаль адначасова з ёй з выбарчай гонкі зняўся іншы спойлер, старшыня праўладнага саюза афіцэраў генерал Бобрыкаў. Прычым зрабіў ён гэта прыкладна з тымі ж словамі, што і Чамаданова. Маўляў, трэба гуртавацца вакол Лукашэнкі. Скажам шчыра, навошта быў увесь гэты цырк з канямі, пакуль што не вельмі зразумела. Як і незразумела, хто і як кіруе працэсам раптоўнага вылучэння і пасля імклівага зняцця гэтых персанажаў. Вядома, што пасля 20-го года ўсе моманты, звязаныя з выбарамі, Лукашенка кантралюе асабіста, таму чыста тэарэтычна тут магчымыя і такія версіі. Па адной, гэта нейкая загадкавая шматхадобачка Лукашэнкі, мэта якой разумее хіба толькі ён сам. Па другой, нейкі падначалены Лукашэнкі адабраў гэтых кандыдатаў і скамандаваў ім ісці на выбары, а Лукашенко ўжо пасля азнаёміўся са спісам сваіх так званых канкурэнтаў і загадаў вось гэтых дваіх прыбраць. Можа, ён занепакоіўся, што Чамаданова мае міліцэйскае мінулае, а той жа Бобрыкаў вайсковае, бо абпаліўшыся на 20-м годзе, Лукашенко цяпер дуе і на 25-й і баіцца, а
А што калі кагосьці са спойлераў раптам вырашыць падтрымаць сілавікі, бо зразумела, што ніводнага чалавека, які мае хаця б тэарэтычную падтрымку хоць якой часткі беларусаў, да выбараў проста не дапусцяць. Але ж паўтарым, гэта толькі разважанні ўслых. Сапраўднае тлумачэнне пакуль невядомае. Такім чынам кандыдату засталося ўсяго 5. Гэта сам Лукашенка, кіраўнікі праўладных партый Олег Гайдукевіч, Сергей Сыранкоў і Александр Хіжняк, а таксама добра ўсім вядомая Ганна Канапацкая, якая пасля 4 гадоў цішыні раптам актывізавалася і зноў пачала імітаваць палітычную кар'еру. Працяг гісторыі пра Марыю Калеснікаву і новую ролю Рамана Пратасевіча. Учора Пратасевіч выклаў фотаздымкі першай за 2 гады сустрэчы Марыі Калеснікавай з яе бацькам, а сёння ён выклаў відэа з каментаром Александра Калеснікава, і самы важны там вось гэты кавалачак. Паслухайце яго самі. Ну и, конечно, мы не обошли тему о нынешней ситуации. Я постарался донести до нее те изменения, которые происходят, и рассказать о окне открывшихся возможностей, благодаря чему произошла наша встреча. З гэтых словаў і з той сустрэчы Марыі з бацькам вынікае, што з Рамана Пратасевіча ўлады ўсімі сіламі спрабуюць зрабіць пасярэдніка паміж рэжымам і яго апанентамі. Умоўна кажучы, адказнага за палітвязняў, і дзейных, і патэнцыйных таксама. Але ёсць важны нюанс. Тут маюцца на ўвазе тыя апаненты, хто альбо і так знаходзіцца ў руках лукашэнкаўцаў, альбо тыя, хто гатовы каяцца перад імі ў абмен на вяртанне ў Беларусь. Логіка тут простая, бо трэба паказаць, што рэжым нібыта гатовы ісці насустрач тым, хто гатовы выконваць адпаведныя умовы. Умовы таксама вядомыя. Яны могуць быць рознымі. Лісты да Лукашэнкі ці падзякі яму, пакаянне за сваю пазіцыю ў 2020 годзе і гэтак далей. Але умовы ёсць заўсёды, і гэта ніякі не гуманізм, а цвярозы, халодны і разважлівы гандаль. Пра гэта кажа і сам Пратасевіч. Каб убачыць дачку і даведацца, што яна жывая, бацьку Марыі Калеснікавай давялося пісаць лісты на імя Лукашэнкі і прасіць аб сустрэчы. Я же, в свою очередь, воспользовавшись уже какими-то своими связями и контактами, сделал все возможное, чтобы это обращение как можно быстрее попало на стол главе государства. І калі ўдумацца, то гэтая новая праца Пратасевіча даволі цынічная, калі не сказаць, што страшная, бо гэта выкарыстоўванне жывых людзей у інтарэсах Лукашэнкі і яго сілавікоў. Але ж свой выбар Раман зрабіў, і яму з ім жыць далей. Я очень рад, что все получилось, и что все получилось не только у меня, но и у отца Марии. Поэтому я хочу выразить большую благодарность всем, кто помогал в этом нелегком деле, и отдельно поблагодарить главу государства, благодаря которому это стало возможным. Тым часам чыноўнікі пачынаюць спаборніцтвы пад назвай «Хто больш любіць Лукашэнку». Кіраўнік Віцебскай вобласці Александр Суботін расказаў пра суперніцтва паміж абласцямі па колькасці подпісаў у падтрымку Александра Лукашэнкі. У эфіры БТ ён адзначыў, што спаборніцтва звычайна скончваюцца ўнічыю, таму што кожная вобласць вельмі імкнецца сябе паказаць. Нагадаем, што нядаўна на саміце БРІКС Лукашэнка ў чарговы раз публічна заявіў, што губернатары маглі прыпісаць яму галасы на выбарах 2020 года. Маўляў, бывае, што чыноўнікі накідваюць яму пару процентаў. Ну, а што зробіш? Прапагандысты Гартур у сваю чаргу прагназуе, што на выбарах 25 года Лукашенко увогуле паставіць рэкорд народнай падтрымкі. На яго думку, у студзені Лукашэнку намалююць больш за 90% галасоў. Каханне давяло прыхільніка Лукашэнкі да турмы. Гаворка ідзе пра Сергея Бальшакова, які яшчэ нядаўна быў дырэктарам фармакалагічнага прадпрыемства Белвіт Уніфарм. Вы, напэўна, пра яго чулі, бо менавіта там распрацоўваюць беларускую вакцыну супраць кароны, а сам Бальшакоў абяцаў беларусам яшчэ і вакцыны ад запояў і алкагалізма, а ў вольны час актыўна ухваляў уладу і насіў вопратку з цытатамі Лукашэнкі. Але яму гэта не дапамагло. Ён нечакана знік і пасля ўсплыў ужо ў ролі фігуранта цэлага букета крымінальных спраў, звязаных з карунай. Цяпер Бальшакова вінавацяць у злоўжыванні паўнамоцтвамі і крадзяжы ў асабліва буйным памеры. А пад суд чыноўніка падвяло вялікае каханне. Па версіі следства, Бальшакоў даў указанне сваім падначаленым купіць кватэру ў Мінску і заключыць дамову арэнды жанчыны, з якой быў у блізкіх адносінах. Пасля ён распарадзіўся даць яго палюбоўніцы права выкупіць жыллё па заніжанай цане, але і гэта не ўсё. Кватэру каханкі яшчэ і абставілі за кошт прадпрыемства мэбляй і бытавой тэхнікай на суму ў 14 000 рублёў. Цяпер жа былога дырэктара чакае суд і да 10 гадоў калоніі.
Удар у спіну Вользе Бондаравай. Яе галоўнага ворага запрасілі ў лукашэнкаўскую партыю Белая Русь. Гаворка ідзе пра блогера і спевака Дмітрая Сіўчыка, вядомага як Дзім Дзімыш. Бондарава пастаянна абражае і цкуе хлопца, абвінавачваючы таго ў прапагандзе ЛГБТ. Таксама даносчыца піша на Дзім Дзімыча скаргі куды толькі можа, і ў міністэрствы, і нават сілавікам. Але і сам блогер адказвае. Нядаўна ён падаў на Бондараву заяву ў міліцыю, бо лічыць яе словы паклёпам. Сёння Дзім Дзімыч пахваліўся тым, што ўступіў у праўладную партыю Белая Русь. У Бондаравай ад гэтага феерычна прыгарэла, бо яна зноў выкаціла пост, дзе абвінаваціла блогера ў разбэшванні дзяцей. Дадатковай камічнасці ўсяму гэтаму дадае тое, што саму Бондараву нядаўна выгналі з праўладнай камуністычнай партыі, дзе даносчыца была адказнай сакратаркай. Таролаг з Гомеля нагрэла дзвюх жанчын з Германіі на кругленькую суму. Рускамоўная жыхарка аднаго з нямецкіх гарадоў зацікавілася відэа з выступам таролага з Беларусі. Жанчына задала пытанне пра асабістае жыццё, пасля якога спецыялістка імгненна вызначыла наяўнасць сур'ёзных праблем і прапанавала стэлефанавацца. У наступнай размове варажбітка распавяла аб смяротнай псуці ў маці нешчаслівай жанчыны, якая распаўсюджваецца і на яе дачок, і прапанавала бясплатную чыстку шляхам сумесных малітваў. Уражлівая жанчына пагадзілася на містычны абрад, а затым далучыла да рытуалаў і сваю немаладую маці. Але ж варажбітка паведаміла, што корань усіх бед у залатых упрыгожваннях сям'і. Даверлівыя кліенткі выслалі варажбітцы для магічнай ачысткі свае пярсцёнкі, завушніцы, ланцужкі і іншыя залатыя вырабы, агулам на суму 10 000 еўра. Пасля гэтага для жанчын наступілі сапраўды чорныя дні, бо таролаг прыдумала гісторыю пра свайго знаёмага, які нібыта забраў пасылку, заразіўся псутай і памёр, пакінуўшы сіротамі кучу дзяцей. Жанчыны сталі гнясціся віной за смерць шматдзетнага бацькі, на што таролаг ім адказала, што золата не падаецца чыстцы і яго прыйдзецца незваротна закапаць на могілках, бо, маўляў, надта моцны на ім праклён. Праўда, у выніку кліенткі зразумелі, што іх проста дураць і звярнуліся да беларускай міліцыі. Варажбітку знайшлі і затрымалі. Ёй аказалася беспрацоўная дзяўчына з Гомеля. Цяпер ёй пагражае крымінальная справа і ад 2 до 7 гадоў за махлярства. А ў Слонімі прыдумалі каўбасу з бульбай фры і назвалі яе «Наш бульбаш». Навінку прэзентавалі на абласных дажынках у Мастах. У слонімскім мясакамбінаце называюць свой прадукт унікальным, бо ў склад уваходзіць бульба. А таксама сцвярджаецца, што калі каўбасу разагрэць, то яна здольная замяніць паўнавартасны сняданак ці абед. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.